вітанне! Мяне завуць Заенка Вікторыя. Я вучаніца 9 класа гімназіі нумар 23 горада Мінска з беларускай мовай навучання. І зараз я прачытаю вам верш Цануліна Владзіміра «Бітва на Нямізе». У сакавіцкую адлігу пафарбавалі раўчукі чырвоным колерам нямігу, бо тут, на березе ракі, нашчадкі князя Рахвалода крывіцкіх земляў баяры за асабістую свабоду сышліся ў бітве на зары. Даспехі ціснулі на плечы, мячы звянелі, як званы. Далёка лямань чалавечы разносіўся сярод вясны. Ды ўся славава дружына да вежаў Менска адышла. Шыпеннем жудасным, вужыным у браму стукнула страла. З мінулагодняга чароту махаў паранены рукой. Напіша летапісец потым, што кроў лілася тут ракой.